Хотели ацаніць Лукашэнку. Нечаканае прызнанне США. Масавае затрыманне ў Менску, гэтым разам імаверна злачынцаў. І Беларусь прагаласавала супраць міру ва ўкраіне. Як такое магчыма? Цягам бліжэйшай гадзіны самыя важныя і цікавыя падзеі гэтага дня. Я, Олесь Залевскі, вітаю спадарства і традыцыйна прашу упадабайку для нас, калі вам бяспечна. А мы пачынаем. Афіцыйны Менск чарговы раз стаў у адзін шэраг з Крамлём. На Генеральнай асамблеі ААН прадстаўнікі Беларусі прагаласавалі супраць рэзалюцыі ў падтрымку трывалага міру ва ўкраіне. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская назвала такую пазіцыю ганебнай і заявіла, што свабодная Беларусь будзе на баку міжнароднага права. Падрабязнасці ў матэрыяле Яна Федаровича. 107 голосов за и 12 супраць. Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций ухвалила резолюцию под назвою «Падтрымка трывалага миру ва Украине». У ёй заклік да неадкладнага, поўнага і безумоўнага спынення агню паміж Россией и Украиной. Таксама пацвярджаецца прыхільнасць суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Украіне. Досыць смерцяў, досыць разбурэнняў, досыць зламаных лёсаў і разбуранай будучыні. Настаў час для неадкладнага, поўнага і безумоўнага спынення агню. Першага кроку да справядлівага міру, які ратуе жыцці і спыняе бясконцыя пакуты. Россия и Беларусь сярод тых 12 краінаў, што прагаласавалі супраць рэзалюцыі аб міры. У гэтай кампаніі таксама Іран, КНДР, Судан ды іншыя. Гэта ганьба, што рэжым Лукашэнкі зноў прагаласаваў супраць міру ва ўкраіне на Генеральнай асамблеі ААН. Гэта толькі пацвярджае, што ні Пуцін, ні Лукашенка не хочуць міру. Свабодная Беларусь будзе адстойваць міжнароднае права, правы чалавека і зробіцца надзейным партнёрам для свету. Яшчэ 51 краіна, у тым ліку Кітай, Індыя, США, устрымаліся падчас галасавання. Падчас галасавання ў ААН па ключавых пытаннях лукашэнкаўскі рэжым заўжды падтрымлівае Маскву і будзе падтрымліваць. Гэта вялікая частка ягонага кантракта саюзніцкага з Крымлём. Так Лукашенко фактычна гандлюе беларускім голасам у ААН за падтрымку Расіі. І гэта робяць таксама і астатнія расійскія харуснікі. Такія галасаванні гэта добры пералік краінаў, якія абсалютна лаяльныя Крымлю на міжнароднай арэне. На адрозненне ад афіцыйнага Менску, беларусы ў розных краінах свету выказаліся ў падтрымку Украіны. 24 лютага, у гадавіну пачатку паўнамаштабнага расійскага ўварвання, нашыя суайчыннікі ўзялі ўдзел у шматлікіх акцыях салідарнасці з Украінаю. Ян Федарович, Белсат. А далей на нашым выпуску пра разборкі ў Акадэміі навук вакол вытворчасці беспілотнікаў. Юрыя Яцыну, кіраўніка навукова-вытворчага цэнтру, звольнілі проста падчас справаздачы, без афіцыйных тлумачэнняў. Пра гэта паведамляюць крыніцы Белсату. Прадпрыемства ўваходзіць у структуру Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Афіцыйна пацверджання звальнення пакуль няма, аднак, як даведаліся журналісты сайту belsat.eu, рашэнне прынялі падчас справаздачы кіраўніка цэнтру. У вашых паслугах мы больш не маем патрэбы. Гэтак заявіў кіраўнік прэзідыуму НАН Владзімір Каранік, які і загадаў звольніць Яцыну. Пры гэтым яму дазволілі дапрацаваць да канца месяца. НВЦ займаецца распрацоўваннем і вытворчасцю беларускіх беспілотнікаў. Аднак апошнія гады прадпрыемства шмат крытыкавалі за адсутнасць значных вынікаў. Выказваўся і Лукашенка, адзначаючы, што краіна топчацца на месцы ў развіцці беспілотнікаў і не мае поўнага цыклу вытворчасці. Тым часам гібридныя атакі афіцыйнага Менску супраць суседзяў працягваюцца. Гэтак Літва паведаміла пра перахоп чарговых метэазондаў з кантрабанднымі цыгарэтамі коштам амаль на 2500 еўраў. Таксама памежнікі гэтай краіны за мінулыя сотні перадухілілі 8 спробаў мігрантаў незаконна прайсці мяжу з тэрыторыі Беларусі. Папярэдні раз такія спробы фіксаваліся 20 лютага. Гібридныя атакі зазнае і Польшча. Прэзідэнт гэтай краіны Караль Наўроцкі заявіў пра неабходнасць больш жорсткіх дыпламатычных і эканамічных захадаў у адказ на парушэнне польскай паветранай прасторы. Гаворка пра метэазонды і беспілотнікі, якія запускаюцца з тэрыторыі Беларусі і Расіі.
Я прашу, каб былі падрыхтаваныя пастановы для Рады міністраў, скіраваныя на выпраўленне падыходаў польскай дзяржавы і пашырэнне каардынацыі супрацы з нашымі саюзнікамі ў барацьбе з такімі пагрозамі. Толькі ўсё абдымны і рашучы падыход пераканае Расею і Беларусь спыніць дзеянні, што дэстабілізуюць нашу сістэму бяспекі. Караль Наўроцкі таксама адзначыў, што польская армія працягвае ўзмацняць ахову мяжы з Беларусю. Тым часам выданне «Тэлеграф» са спасылкаю на польскіх чыноўнікаў паведаміла, што летась на мяжы выкрылі як найменш 4 тунэлі, якія вялі з Беларусі. Адзначаецца, што падземныя хады былі прафесійна зробленыя, іх маглі выкапаць адмыслоўцы, датычныя да тэрарыстычных групавак. Усё магло пайсці зусім інакш. У 2019 годзе Злучаныя Штаты Амерыкі намагаліся пераканаць Лукашэнку адысці мірна. Тады нашу краіну наведаў тагачасны дарадца прэзідэнта США ў нацыянальнай бяспецы Джон Болтон. Пра мэту свайго візіту ён распавёў нашым калегам з праграмы «Далягляд падзеяў» на канале «Вот так». Прапановуем вашай увазе фрагмент размовы. Дылема, з якой сутыкаецца Захад, палягае на тым, што ў нас ёсць важкія доказы таго, што насельніцтва Беларусі хоча мець прадстаўнічы ўрад. Яны не хочуць такога кіравання, якое маюць цяпер. Але калі мы не будзем асцярожныя, Пуцін не зойме стрыманага падыходу да рэінтэграцыі Беларусі ў расійскую імперыю. Ён увядзе войскі, і тады гэта будзе канец дэмакратычнага руху. Дык вось, я хацеў даведацца, ці сапраўды Лукашенка быў настолькі занепакоены сваім выжываннем, як здавалася. Бо менавіта так будуецца аргумент, што ягоная канчатковая мэта доўгатэрміновага выжывання зрабіць крокі аналагічныя, не такія ж самыя, але аналагічныя таму, што зрабіў генерал Ярузельскі ў Польшчы, калі пабачыў, што рэжыму набліжаецца канец. І я ўпэўнены, што яму гэта не надта спадабалася. У ОАН зарэгістравалі скаргу былой палітзняволенай Ларысы Шчыраковай на прымусовае выкіданне з Беларусі. Нашу калегу вывезлі з калоніі за некалькі месяцаў да заканчэння тэрміну, без пастановы суда і без ейнай згоды. Пасля вызвалення журналістка атрымала гуманітарную візу ў Літве. Тым часам група вырашыла таму, што мае правы чалавека былі парушаны ў Беларусі гэтай высылкай і нацыянальнае заканадаўства, якое не прадугледжвае высылкі дэпартацыі для сваіх грамадзянаў. Так? То бок, ось было парушана, таму я звярнулася. І апроч таго, я нагадаю, што я спрабавала спачатку скардзіцца ў Беларусі. Я накіравала скаргу ў дэпартамент па выкананні пакаранняў, але мяне праігнаравалі і нічога не адказалі. Вось. Для мяне гэта боль. Для мяне гэта рана, якая ніколі не загоіцца, што мяне пазбавілі дому. Тым часам група незалежных экспертаў прэзентавала ў ОАН новы даклад датычна сітуацыі з правамі чалавека ў Беларусі. У дакуменце гаворыцца і аб прымусовым выгнанні вызваленых асобаў, а таксама аб ціску на іхныя сем'і. Прафілактычны улік для яшчэ большай колькасці беларусаў. Палата прадстаўнікоў падтрымала ў першым чытанні законапраект, які падаюць як барацьбу з хатнім гвалтам. Але пад кантроль могуць трапіць і тыя, хто атрымаў толькі штраф. Што змяняецца ў матэрыяле Ірыны Дарафійчук. Больш людзей пад кантролем. Дэпутаты Палаты прадстаўнікоў прагаласавалі ў першым чытанні за пашырэнне спісу чыннікаў, на падставе якіх чалавека могуць узяць на прафілактычны ўлік. З прыняццем закону аб змене ў законах аб пытаннях прафілактыкі правапарушэнняў дадатковы кантроль будзе тычыцца асобаў, якія выйшлі з лячэбна-працоўнага прафілакторыю, і тых, каму суд прызначыў штраф. У любым выпадку гэта распаўсюджыцца на ўсіх асуджаных за штраф і палітычных, і непалітычных. Это першы момант. Другі момант той, што улады Лукашенка выкарыстоўваюць усё заканадаўства для ціску на палітычных. У папярэдняй рэдакцыі закону гэтая захада выкарыстоўвалася ў прыватнасці для асобаў, якія ўчынілі хатні гвалт, людзей з судзімасцю пасля адбыцця пакарання, тых, хто пагражае нацыянальнай бяспецы, асобаў, якія ўхіляліся ад працаўладкавання паводле прысуду. Прэзентуючы законапраект, міністр унутраных справаў заявіў, што грамадскія працы і арышт маюць, цытата, станоўчую сацыяльную скіраванасць і эканамічны эфект, а таксама фактычна прызнаў неэфектыўнасць лячэбна-працоўных прафілакторыяў, бо людзі пасля выхаду
што адтуль працягваюць злоўжываць алкаголем. Таму, маўляў, і патрэбныя змены ў законе. Они будут понимать, что если он не устроится на работу, то будет определенная ответственность. Если он не будет работать добровольно, получать деньги и находиться дома, то он будет работать под нашим контролем. Законапраект анансуюць сярод іншага як прафілактыку хатняга гвалту. Пры гэтым паўнавартаснага закону супраць хатняга гвалту ў краіне няма. Папярэдні законапраект яшчэ ў 2018-м раскрытыкаваў Лукашенко, заявіўшы, што супрацьдзеянне гвалту ў сям'і супярэчыць славянскім традыцыям. Все это дурь, взятая прежде всего с Запада. Ірына Дарафейчук, Белсат. Губазік, які апошнія гады вядомы пераследам за лайкі і каментары, цяпер адрапартаваў пра барацьбу з рэальнымі злачынцамі. У Менску сілавікі накрылі некалькі махлярскіх кол-цэнтраў, што 7 гадоў падманвалі людзей. Як яны працавалі пад носам міліцыі, у матэрыяле Аліны Скрабуновай. 55 асобаў затрыманыя ў выніку аблавы на махлярскія кол-цэнтры ў Менску. Сілавікі учынілі ператрусы ў 4 офісах і ў дома ў кіраўнікоў. Компания занималась предоставлением брокерских услуг. Заранее понимали, что это не брокерские услуги, да, заведомо понимали, что компания обманывает людей. Паводле сілавікоў, пад выглядам інвестыцыйнай дзейнасці на рынку Форекс, махляры кралі грошы грамадзянаў. Ахвяры нават не заўсёды падазравалі, што іх абкрадаюць. Яны думалі, што проста прайгралі на фінансавым рынку. На первоначальном этапе мошенники демонстрируют возможности легкого заработка, бонусы, различные спецпредложения, возможность легкого вывода денежных средств, рисуют любые документы, котировки, трейдерские успехи. На последующих этапах жертву ждут долги, кредиты, невозможность вывода денег, требования новых инвестиций и, как итог, отчаяние. У структуру кол-цэнтраў хто толькі не ўваходзіў. І абзвоншчыкі, і працаўнікі аддзела ўтрымання кліентаў, спецыялісты тэхнічнай і фінансавай падтрымкі, бізнес-трэнеры, паліграфолагі і нават ахова. Працаўнікоў шукалі і праз такія афіцыйныя пляцоўкі, як праца BY. Как давно вы работаете? Точно дату не назову, примерно 3 года. То есть вы осознавали, что денежные средства граждан не возвращаются, которые они инвестируют, но тем не менее продолжали свою деятельность? Ну да. Почему продолжали? Выгодно было в плане финансов. Папярэдне сілавікі кажуць пра больш за 1000 пацярпелых. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу за махлярства, учыненае арганізаванай групай і ў асабліва буйным памеры. На протяжении 7 лет участники организованной группы на территории Республики Беларусь других государств осуществляли завладение денежными средствами граждан в особо крупном размере. Первоначальная сумма причиненного ущерба, о которой имеют в сведения в материалах уголовного дела, составляет 290 тысяч белорусских рублей. Но, подчеркиваю, эта сумма первична, и мы видим, что она возрастет гораздо в разы. Гэтыя кол-цэнтры не першыя, што былі зліквідаваныя на тэрыторыі Беларусі. У 24-25 годах сілавікамі ўжо была спыненая дзейнасць 2 буйных махлярскіх груповак. Чаму яны паўстаюць у Беларуси? Милиция не борется с реальной преступностью, милиция борется с людьми, которые выступают против режима Лукашенко. И поэтому той реальной оперативной работы, которая, в общем-то, и присуща оперативным сотрудникам, которые должны по маленьким деталям находить, то есть выстраивать целую картину и вообще не давать возможности начинать разворачивать свою работу таким колл-центром в Беларуси, естественно, не проводится. На думку Владимира Жыгара, у Беларусі моцна расце лік лічбавых злачынстваў. І таму сілавікам гэтая паказальная аблава на кол-цэнтр спатрэбілася, каб хоць неяк справаздачыцца ў гэтым кірунку. Аліна Скрабунова, Белсат. Надзвычайнае здарэнне ў Маладзечні. Там цягам раніцы ў адным доме абрынуліся 2 бетонныя навесы над пад'ездамі. Пры гэтым адзін з падтрэшкаў над уваходам у пад'езд абрынуўся літаральна за секунды да таго, як з яго меўся выйсці мужчына з дзіцём. Нормально. Уже все хорошо. Перепугалась до смерти просто. За сына, за мужа. Ужас. Пасля здарэння на месца прыбылі камунальнікі, якія пачалі пільна ўмацоўваць канструкцыі над іншымі пад'ездамі дому. Аднак недзе праз гадзіну абрынуўся і навес над 3-м пад'ездам. Паводле камунальнікаў прычына абвалу – агульны стан састарэлых жалезабетонных канструкцыяў. Паэзія, эмоцыі і апладысменты. У польскім Беластоку адбыўся фінал конкурсу дэкламатараў да Дня роднай мовы.
Беларускае слова гучала са сцэны і онлайн. Удзельнікі і арганізатары пра значэнне імпрэзы. Дзень роднай мовы, ён павінен быць важны в кожнай нацыі, але мне падаецца, што ў нашых беларускіх умовах это рэальна вельмі важнае свята. Паэзіі лягчэй за ўсё адлюстроўваць настрой, лёс любога народа, не толькі беларускага. Беларускі не гані чужыя лёсы, але беларускі лёс вельмі складаны. І я думаю, што менавіта з гэтай нагоды ўліваецца ўсё ў паэзію, не толькі ў прозу. Агонь чароўны в сэрцы запаліла, і з тае пары кахаю палка я. Моя ты радасць, дарагое дзіва, красуня беларуская. Ну а цяпер Белсат звяртаецца да гледачоў, якія плацяць падаткі ў Польшчы. Вы можаце пералічыць 1,5% свайго падатку на падтрымку нашых калегаў, якія летась выйшлі з турмаў. Гэта нічога вам не каштуе, сродкі ўжо сплачаныя дзяржавы. Дастаткова ўказаць беларускі цэнтр салідарнасці з пазнакаю Белсат. Рэквізіты, я спадзяюся, так, ёсць на экране, бачым QR-код. Ну і загадзя дзякуем. Гэта людзі, якія прайшлі пекла дэманстрацыі, асвячалі для нас, для вас, дарагія гледачы, все, што адбывалася на вуліцах Менска, Горадні і іншых гарадоў. За сваю сумленную працу яны трапілі за краты, правялі там ад 2 да ледзь не 5 гадоў у жудасных умовах. Потым былі выкінутыя з краіны. Зараз гэтыя людзі пачынаюць цалкам новае жыццё. Мы іх вельмі чакаем на працы, што яны вернуцца да нас на Белсат як журналісты. Але пакуль яны знаходзяцца ў моманце, калі не могуць працаваць з-за дакументаў, за такіх легалізацыйных дзірак, якія ёсць. І ў гэты момант ім асабліва патрэбная увага і падтрымка. У аб'ектыве на сёння ўсё. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы Белсат.eu. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Гаспадарства чакае студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Анастасіяй Русецкай. Вітаю, гаспадарства. Лукашенко разам з Пуціным не хочуць міру, кажа Ціханаўская. І спадзяецца, што перамога Украіны адкрые шлях дэмакратычнай Беларусі. Лукашенко ж тым часам у Маскве прыехаў да свайго бліжэйшага саюзніка. Ці прагучаць ізноў з ягоных высноў словы, што няма сілы здольнай адарваць Беларусь ад Расіі. Абмяркуем з палітычным аналітыкам Александрам Класкоўскім. Закранем таксама і ўспаміны Джона Болтона пра візіт у Менску ў 2019 годзе. Ну і наша любімая рубрика «Жыццё рэгіёнаў». Запрашаем. Вітаем гаспадарства ў студыі Белсат, жывы эфір і традыцыйнае пытанне на пачатку нашай студыі. Сёння мы так звяртаемся да тэмы, якая была ў нашых навінах і нарабіла шуму. Былі арыштаваныя дзесяткі, масавыя арышты, прынамсі пра гэта вядома, дзесяткі удзельнікаў так званых скам-цэнтраў, так, ці тэлефонных махляроў у Менску, пра гэта Губазік сёння адсправаздачыўся. Ну і пытаемся мы ў вас, а ці вы сутыкаліся з тэлефоннымі махлярамі і які быў вынік гэтага кантакту. Вельмі цікавыя вынікі, ёсць тыя, хто і сур'ёзна пацярпеў. Ну, будзем падводзіць цягам эфіра вынікі. Так, калі ласка, бярыце ўдзел у нашым галасаванні. Галасаванне ананімнае, таму бяспечнае. Мы ж пераходзім да першай тэмы сённяшняга вечаровага эфіру. Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету назвала ганьбаю галасавання Беларусі супраць рэзалюцыі ААН у 4-ю гадавіну пачатку поўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Такі допіс Ціханаўская пакінула ў садсетцы X. Гэткую пазіцыю яна назвала доказам таго, што ні Пуцін, ні Лукашенко не хочуць міру.
Свабодная ж Беларусь будзе стаяць на баку міжнароднага права, правоў чалавека і стане надзейным партнёрам для ўсяго свету, падкрэсліла Ціханаўская. Наша краіна напярэдадні прагаласавала супраць рэзалюцыі Генасамблеі ААН аб трывалым міры ва ўкраіне. Разам з Беларуссю супраць выказаліся не толькі агрэсар, то бок Расія, але і КНДР, Іран, Куба, Эрытрэя ды іншыя. Устрымалася ад галасавання 51 краіна, у тым ліку Злучаныя Штаты Амерыкі. Аднак рэзалюцыю асамблея ўрэшце прыняла, бо за прагаласавалі 107 краінаў свету. Лукашэнкаўскі рэжым заўжды падтрымлівае Маскву і будзе падтрымліваць. Гэта вялікая частка ягонага кантракта саюзніцкага з Крымлём. Так Лукашенко фактычна гандлюе беларускім голасам у ААН за падтрымку Расіі. І гэта робяць таксама і астатнія расійскія харуснікі. Такія галасаванні гэта добры пералік краінаў, якія абсалютна лаяльныя Крымлю на міжнароднай арэне. Працягнем гэтую тэму з Александром Класкоўскім, палітычным аналітыкам інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Спадар Александр, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаем. Добрый вечар. Заўжды падтрымлівае Маскву і фактычна гандлюе беларускім голасам ОАН за падтрымку Расіі, кажа Мажэйка. Мы ж задаемся пытаннем. Выглядае так, што адной рукой Лукашенко далучаецца да Рады міру, галасуе, што называецца, за мір, а іншай рукой, другой рукой галасуе супраць міру ва ўкраіне. Як так? Ну, гэта ўсё сведчанне такой страшэннай залежнасці Лукашэнкі ад Москвы. Вось Святлана Ціханаўская назвала гэта галасаванне ганебным, тут я згодны з гэтай ацэнкай, але вот са сцвярджэннем, што і Пуцін і Лукашенко не хочуць міру, тут можна падыскутаваць. У тым плане, што Лукашенко, на мой погляд, не вельмі утульны ў адным акопе з гэтым правадыром імперыі, але ён нікуды не можа падзецца. Гэта вось 20-й год, калі ён дзеля захавання ўлады бухнуўся у ножкі Пуціну, вось гэта быў такі пералом, што цяпер ён, тым болей стаўшы ў 22-м годзе суагрэсарам, ён ужо нікуды не можа з гэтай каляіны выскачыць. І па ўсіх рэзалюцыях, якія тычацца украінскай тэматыкі, ён мусіць галасаваць салідарна з Пуціным, салідарна з агрэсіўнай Расіяй. І, канешне, вось, калі удумацца, ну, з аднаго боку, зразумела, што гэтае галасаванне, яно ж нічога не вырашае, яно не ўсталюе мір ва ўкраіне. Гэта чыста сімвалічны акт, і нават што вось парадаксальна і характэрна, нават іншыя краіны АДКБ, постсавецкія, там Арменія, шэраг цэнтральна-азіяцкіх краін, яны устрымаліся пры галасаванні. То бок яны ўсё ж такі маюць большую ступень незалежнасці ад Масквы. Ну а Лукашенко чарговы раз паказвае сябе сатэлітам, які намёртва прывязаны да імперыі. Вы ўзгадваеце таксама тыя краіны, якія ўстрымаліся. Сярод іх таксама і Злучаныя Штаты Амерыкі. І, дарэчы, экс-спецпрадстаўнік Трампа па ўкраіне, генерал Кіт Келах, крытыкуе такую пазіцыю США. І вот калі мы кажам пра варыянт устрымацца, ці ўвогуле мы можам сабе уявіць сітуацыю, што Лукашенко пойдзе на такі хаця б крок устрымацца? Што тычыцца штатаў, там была свая матывацыя, чаму яны устрымаліся, таму што там пэўныя пункты яны проста хацелі ў іншай фармулёўцы падаць, а маўляў, вось гэтыя фармулёўкі, якія ў выніку прайшлі, яны, на думку Вашынгтона, маглі б перашкодзіць мірнаму працэсу. Таму там свая матывацыя, яна звязана з тым, што каманда Трампа працуе ўсё ж такі над пытаннем усталявання міру ва ўкраіне. Што ж тычыцца беларускага рэжыму, то я думаю, што наўрад ці была такая магчымасць, такі варыянт, каб устрымацца. Таму што Масква апошнім часам, яна цэлы залп такі зрабіла
перасцерагаючы Лукашэнку, фактычна падтэкст быў такі, каб ён не ляцеў на гэту раду міра да Трампа, хоць Лукашэнку вельмі хацелася. Ён, як мы ведаем, не паляцеў. Я думаю, што вось гэта таксама тая сітуацыя, калі проста вось тузанулі павадок, груба кажучы, і яшчэ і рызыкаваць, паказваць нейкую самастойнасць падчас галасавання ў ААН, я думаю, што Лукашенко не рызыкнуў. Спадар Александр, ну вось вы кажаце ў дадзеным выпадку, што Лукашенко не паляцеў у ЗША, таму што Москва забараніла, так? Некаторыя эксперты таксама кажуць, што фактычна і ЗША, і фактычна не выдала візу нават міністру замежных справаў спадару Рыжанкову, але не таму, што Лукашенко не паляцеў, а таму, што яны проста зразумелі, што з Лукашэнкам немагчыма сыграць тую партыю, якую яны з ім хацелі сыграць, то бок паспрабаваць, каб трошкі адарваць там ад таго Пуціна, паглядзець, ці Лукашенко дае нейкія магчымасці для ўсталявання міру ва ўкраіне, і вось ёсць такі падыход, што ўсё, ужо як бы гэты тэст Лукашенко не прайшоў, не дамовіліся. А вось каб зразумець, а якія, в прынцыпе, цяпер межы улады і кампетэнцыі Лукашенка, пра што з ім можна дамовіцца Захаду, ці інакш варта дамаўляцца Захаду? Па-першае, цяпер ужо пра адзіны захад цяжка гаварыць, таму што мы бачым, што каманда Трампа гуляе ў сваю гульню, яны стараюцца спалучыць пугу і пернік, а Еўропа прытрымліваецца па-ранейшаму жорсткай лініі. Ну, гэта асобная тэма, асобная дыскусія, але факт тое, што два падыходы з боку Захаду. І тут, ведаеце, вось няпростая такая дылема, таму што з аднаго боку сапраўды, вось калі згадаць пра першую кадэнцыю Трампа, тады той самы Болтон, ягоны пасланнік, дарацца прылятаў у Мінск, Лукашенко яму даводзіў пра імперскую пагрозу, і тады ён сапраўды быў у канфлікце з Масквой, там, на нафтавай глебе і у іншых пытаннях. Канешне, вось я ўжо згадываў пра дзве гэтыя адсечкі фатальныя, 20 і 22 год, калі залежнасць Лукашэнкі ад Масквы рэзка павялічылася. І тут адарваць яго, канешне, нерэальна. Але калі з іншага боку вось упадаць у іншую крайнасць і казаць, што ну ўсё, гэта правінцыя Расіі, а з вустаў некаторых палітыкаў суседніх краін еўразвязу гэта гучыць, што, маўляў, Лукашенко марыянетка, тут гэта ўжо фактычна губернія. Ведаеце, гэта штурхае суседзяў да таго, каб проста адгароджвацца нейкай глухой сцяной, жалезнай заслонай і гары нагарам, так бы мовіць. Але ж гэта б'е і па лёсе ўсіх беларусаў, па пытаннях іх мабільнасці, сувязяў з Еўропай, настрояў у рэшце рэштаў і гэтак далей. І Еўропа нібыта на словах падтрымлівае імкнення дэмакратычных сіл да еўрапейскай Беларусі, а на справе каб павысіць тую ж мабільнасць беларусаў, каб болей віз выдавалі амбасады ці консульствы, то трэба весці і пэўныя перамовы, пэўную гульню, калі хочаце, з беларускімі ўладамі, каб яны там і колькасць людзей у амбасадах, якія займаюцца візавымі пытаннямі, павялічылі і гэтак далей. Так што тут вось варта ўсё ж такі знаходзіць нейкі баланс. З аднаго боку разумець і ступень залежнасці Лукашэнкі ад Масквы, але з іншага боку не перакрэсліваць увогуле Беларусь, не аддаваць яе ў лапы Расіі цалкам. Спадар Александр, вы акурат узгадалі візіт Джона Болтона. Я прапаную зараз перанесціся на 7 гадоў назад, яшчэ ў першую кадэнцыю Дональда Трампа, і да пратэстаў 2020 года адміністрацыя ЗША вяла перамовы з Лукашэнкам у 19-м. У Менск завітаў дарацца Трампа на той момант у нацыянальнай бяспецы Джон Болтон. У нашым інтэрв'ю калегам рэдакцыі «Вот так» спадар Болтон распавёў, якою была ягоная мэта і чаго тады хацелі ўлады ЗША ад рэжыму Беларусі. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Маёй непасрэднай мэтай было паспрабаваць ацаніць Лукашэнку. У той момант прайшло шмат часу з моманту, калі высокапастаўлены амерыканскі чыноўнік меў з ім кантакт. Але дылема, з якой сутыкаецца Захад, палягае на тым, што ў нас ёсць важныя доказы таго, што насельніцтва Беларусі хоча мець прадстаўнічы ўрад. Яны не хочуць цяперашняй формы кіравання. Але калі мы не будзем асцярожнымі, Пуцін не абмяжуецца стрыманым падыходам.
пераходам да рэінтэграцыі Беларусі ў расійскую імперыю. Ён увядзе войскі, і тады гэта будзе канец дэмакратычнаму руху. Таму я хацеў разумець, ці сапраўды Лукашенко так занепакоены ўласным выжываннем, як гэта выглядала, бо менавіта на тым можна выбудаваць аргумент, што ягонае канчатковае доўгатэрміновае выжыванне палягае на кроках аналагічных, не такіх самых, але падобных да тых, што зрабіў генерал Ярузельскі ў Польшчы, калі зразумеў, што рэжыму надыходзіць канец. Паверце, я не сцвярджаю, што мы маглі проста паверыць Лукашенку на слова, але нам трэба было паспрабаваць сфармуляваць меркаванне пра яго, каб вызначыць, як дзеяць далей. І атрымалася так, што мой візіт адбыўся літаральна за дзень да ўшанавання 80-й гадавіны ўварвання Нямецчыны ў Польшчу ў 1939 годзе. І мы зрабілі так. Польскі ўрад зладзіў сустрэчу дарадцаў у нацыянальнай бяспецы Украіны, Беларусі, Польшчы і Злучаных Штатаў упершыню і пакуль адзіны раз, калі адбылася такая сустрэча. Сэнс быў у тым, каб сказаць ураду Беларусі: у вас ёсць магчымасць, не ігнаруйце яе. Я не ўпэўнены, што шмат было зроблена для развіцця гэтай ініцыятывы, але, на маю думку, трэба знаходзіць такія магчымасці, каб пачаць працу над беларускім пытаннем. Гаспадар Болтон кажа пра магчымасці для ўраду Лукашэнкі і пра тое, што спрабавалі ацаніць Лукашэнку. Маем 7 гадоў пазней, сітуацыя зусім іншая, але ці можам мы казаць, што вот гэтыя магчымасці цяпер можна абмяркоўваць і разуменне Лукашэнкі ёсць? Канешне, ступень залежнасці ад Масквы рэзка павялічылася. Тады, нагадаю, вось калі прылятаў Болтон, Лукашенко уставаў на дыбкі і адмаўляўся ад так званага паглыблення інтэграцыі, ад дарожных мапаў, якія пагражалі інкарпарацыі Беларусі. Цяпер, безумоўна, у статусе суагрэсара, у статусе ізгоя Лукашенко мае значна меншую палітычную суб'ектнасць. Але я б не казаў, што яна нулявая. Ва всякім разе ёсць сведчанні такія закулісныя, што праца паміж камандай Дональда Трампа і Мінскам у пытанні так званай вялікай угоды працягваецца, і мы можам спадзявацца, што неўзабаве выйдуць новыя партыі палітзняволеных. І ўжо гэта мэта апраўдвае сродкі, я думаю, таму што сотні закладнікаў рэжыму, якіх Трамп называе, ўжо выйшлі на волю. Ну, на жаль, дэпартацыя фактычна адбываецца, але ўсё ж такі гэта лепей, чым у турме. І гэты працэс працягваецца. Но ўвогуле будзем сачыць, гэта ў пэўнай ступені эксперымент, тое, што робяць амерыканцы. Я думаю, што еўрапейцы будуць за гэтым сачыць і таксама рабіць тыя ці іншыя высновы для сябе. Ну, раз вы кажаце, што нягледзячы на гэты дэмарш, там невядома з якога боку, да, але з Радай міра дыалог паміж ЗША і Менскам працягваецца, значыць, і гэтыя магчымасці пабыць ярузельскім, пра што казаў Болтон, і гэтая прастора для маневру у Александра Лукашэнкі все-таки ёсць. Такая прастора, каб, напрыклад, у пэўны момант выскачыць, умоўна кажучы, з этой лодкі агрэсара ці суагрэсара, так, у вайне. Ну і гэты выскок можа нам таксама дапаможа неяк палітычны крызіс вырашыць у краіне, так як гэта ўдалося Ярузельскаму у Польшчы в канцы 80-х. Ну, з ярузельскім Лукашэнку цяжка параўноўваць, таму што Ярузельскі хоць і быў камуністычным такім аўтарытарным кіраўніком, але ўсё ж у яго была польская свядомасць. А Лукашенко, на жаль, савецкі чалавек з такімі прамаскоўскімі мазгамі. Іншая рэч, што дзеля захавання сваёй улады ён гатовы на любое манеўраванне, на любое лавіяванне, і ён проста паказвае цуды ў гэтым плане, як ён спрабуе праслізнуць паміж кропелькамі. Вось здавалася, што ўсё яго за жэбры абсалютна взяла Масква, а бачыце, ён усё ж такі гэты трэк з Трампам пачаў, і я думаю, што ён будзе старацца яго так ці іначай захаваць. І гэта той выпадак, калі з аднаго боку можа і ён для сябе нешта выйграе, але гэта павелічэнне нейкага калідора для манеўру, яно на карысць, у прынцыпе, і суверэнітэту Беларусі. Так што будзем
назіраць за гэтым працэсам і, канешне, ў кожным разе думаць, што заўтра вось нешта зменіцца карэнным чынам, што Беларусь пойдзе ў нейкае самастойнае плаванне, не выпадае. Але ўсё ж рэсурс Расіі пакрысе падточваецца, і той жа Лукашенко ў нейкі момант, калі ён адчуе момант слабасці Расіі, то, канешне, ён будзе старацца адграбаць ад яе падалей. Вы кажаце, савецкі чалавек Лукашенко. І вось гэты савецкі чалавек Лукашенко скіраваўся ў Маскву, каб паўдзельнічаць у паседжанні найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы. Перад гэтым узгадаем, што на сустрэчы Лукашэнкі з дзяржсакратаром саюзнай дзяржавы Сергеем Глазьевым ён сказаў: няма той сілы, што здольная адарваць Беларусь ад Расіі і Расію ад Беларусі. Вось у цяперашнім візіце Лукашэнкі ў Маскву, на вашу думку, прагучаць падобныя словы ад Лукашэнкі? Канешне, ён будзе біць сябе ў грудзі, тым болей, што ён вымову, як мы ўжо згадвалі, атрымаў за гэту гульню з амерыканцамі, якая Крамлю не падабаецца. Ну, але ён пра свае інтарэсы пры гэтым не забудзе. Я думаю, што гэта ён прагаворваў, вось і калі была не так даўно справаздача ўраду, што цяжкасці павялічваюцца, узмацняюцца на расійскім рынку. Як я ўжо сказаў, рэсурс Расіі падточваецца пакрысе, ўсё цяжэй там прадаваць беларускі тавар, і таму ён будзе на гэтую тэму, напэўна, з Пуціным таргавацца, прасіць нейкія прэферэнцыі і гэтак далей. Ну і я думаю, што пытанне Украіны таксама будзе абмяркоўвацца. Вось глядзіце, Владимир Зеленскі нядаўна некалькі разоў прывёў прыклад, як уцягвае Москва Беларусь у свае ваенныя гульні, у прыватнасці, што на поўдні Беларусі там рэтрансляторы нейкія выкарыстоўваюцца для навядзення расійскіх ударных дронаў. Я думаю, што Лукашенко цяпер у вельмі няёмкай сітуацыі, таму што з аднаго боку Пуцін падштурхоўвае вось да такога саўдзелу ў агрэсіі, можа, нейкія дадатковыя у гэтым плане ёсць прапановы з боку Крамля, але Кіеў таксама цяпер пачаў жорсткую лінію весці ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, і фактычна, вось калі прааналізаваць апошнія прамовы Зеленскага на беларускую тэму, то там падкрэсліваюць, што, маўляў, глядзі, дыктатар, у нас доўгія рукі. І нават Зеленскі пахваліўся тым, што вывелі з ладу некалькі тых рэтранслятораў. Ён не сказаў, якім чынам, ці там дронамі, ці, можа, дыверсійнымі метадамі, але факт тое, што Лукашенко, я думаю, пачуваецца нават у сваіх драздах няўтульна. І украінцы яго трымаюць на прыцэле ва ўсіх сэнсах. Я вось і хацеў у вас, спадар Александр, якраз запытацца, так, пасля Пуціна, вось да Зеленскага звязаная гэта тэма з рэтрансляторамі. Гэта ж фактычна Зеленскі прызнаў, што штосьці там адбылося на тэрыторыі Беларусі, так, невядома, ці дыверсія, ці якім чынам, але беларускі бок пра гэта маўчаў, пра гэта нічога не было вядома, так. Мы маглі думаць, што это, магчыма, нейкі дагаварняк, так, што Александр Лукашенко мог і рукой махнуць, напрыклад, на гэтыя рэтрансляторы, яму менш праблемаў, умоўна кажучы, так, і няма іх, і няма. На вашу думку, ці магчымы быў бы такі дагаварняк паміж афіцыйным Кіевам і Менскам, бо фактычна бы тады Лукашенко быў бы схільны ісці насустрач Кіеву ў пэўных пытаннях дзеля ратавання сваёй будучыні. Вось вы казалі пра ўладу, мне яшчэ падумалася і будучыні сваёй сям'і, так, дзяцей там і гэтак далей. Так, безумоўна, вядома, гэта не надта ўтойваецца, што кантакт, ва ўсякім разе, паміж спецслужбамі Украіны і Беларусі ўвесь гэты час падчас шырокамаштабнай вайны падтрымліваецца, і вырашаюцца там пытанні абмену ваеннапалоннымі, целамі загіблых, і вось вываз апошняй па ліку групы, я спадзяюся, што ў прынцыпе не апошняй палітзняволеных адбыўся менавіта ва Ўкраіну, і там Кірыла Буданаў, тады яшчэ галоўны разведчык, а цяпер кіраўнік офіса
Зеленскага актыўны удзел браў у гэтым працэсе. Так што я думаю, Лукашенко, тым болей ведаючы яго, што ён і нашым, і вашым, у яго пэўныя планы ўсё ж такі і міратворцам стаць ва ўкраінскім пытанні і паўдзельнічаць у пасляваеннай адбудове Украіны. Таму я думаю, што такога кшталту кантакты і дагаварнякі, яны, нягледзячы на тое, што вось і Москва цісне з аднаго боку, і Кіеў узмацняе болей жорстка, робіць сваю рыторыку. Я думаю, што і гэта вось закулісная частка адносінаў можа мець месца і нават цяпер. Дзякуем за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», быў нашым і спадарства госцем. Ну а мы пераходзім да нашай сталай рубрыкі, у якой разам з выданнем БГ Медыа распавядаем пра жыццё рэгіёнаў. І адразу да бадай самай актуальнай цяпер праблемы. У Беларусь ідзе паводка. Сіноптыкі не могуць пакуль адназначна прадказаць, ці будзе яна маштабнай. Але першая вада ўжо прыйшла. Напрыклад, першыя вынікі паводкі паказаў у тыктоку жыхар Маларыцкага раёну. У радыусе 100 метраў адна вада, што падабралася і да ягонага дому, і да суседніх. У якой вёсцы знятае відэа мужчына не ўдакладніў. У каментарах пад ролікам аўтара папярэджваюць, што гэта толькі пачатак. Дарэчы, мінулым тыднем на Берасцейшчыне працаўнікі аддзелу надзвычайных сітуацыяў падчас рэйду па населеных пунктах заклікалі жыхароў загадзя падрыхтаваць так званы трывожную валізку з дакументамі, медыкаментамі і запасам прадуктаў. Ратавальнікі далі жыхарам рэкамендацыі наконт падрыхтоўкі асабістых рэчаў, эвакуацыі хатняй жывёлы, арганізацыі бяспечных шляхоў перамяшчэння і своечасовага адсочвання прагнозаў надвор'я ды паведамленняў экстранных службаў. Але зато як птушачкі прыгожа спяваюць на фоне ў гэтым відэа, вясна ідзе сапраўды. Цярпіць ад вады не толькі сельская мясцовасць, у гарадах вада праходзіць да людзей там, дзе яе ніхто не чакае. Жыхарка Мазыра Жанна апублікавала ў сетках відэа з гарадскога аўтобуса. Падчас руху ён набіраў ваду з вуліцы праз дзірку ў ніжняй частцы салону, і паток даволі інтэнсіўны. Дзяўчына назвала тое, што адбываецца Венецыяй, прыгожае слова. Пад ролікам няшмат рэакцыяў, але беларусы знайшлі, з чаго пажартаваць. Адныя назвалі гэта вільготнай прыборкай, а нехта напісаў: нават у аўтобуса ад гэтай зімы ўжо ваніты. Не адзіны інцыдэнт з грамадскім транспартам. У соцсетках можна знайсці відэа аўтобусаў з разарванымі гармонікамі, праз які ў салон задзімае снег. І такія праблемы па ўсёй краіне. Напрыклад, Берасцеец выклаў відэаролік пра тое, як стары аўтобус МАЗ едзе па бульвары касманаўтаў з адкрытымі дзвярыма, бо тыя проста не закрываюцца. І такіх гісторый у соцсетках можна знайсці вельмі шмат. І крочым далей. У невялікім горадзе Жыткавічы выбухнуў канфлікт вакол бяздомных жывёлінаў. Мясцовыя зооабаронцы сцвярджаюць, што камунальныя службы праводзілі адстрэл сабак проста ў дварах. Пачалося ўсё ў канцы студзеня, калі жыхары мікрараёну Азёрны масава скардзіліся ў соцсетках на зграю з 12 сабак. Людзі пісалі, што баяцца адпускаць дзяцей у школу і выходзіць увечары на двор. І ўлады пачалі вырашаць праблему, але спецыфічным чынам. Вось што публікуюць мясцовыя жыхары. Стреляют собак прямо из этого буса, значит, прямо возле школы на глазах у детей. Вот на глазах у детей. Мы ведем детей, значит, на прогулке. На яшчэ адным відэа бачна, як чалавек падыходзіць да сабакі, які ляжыць на снезе ў двары шматкватэрнага дому, падымае яго і адносіць да машыны. Заабаронцы сцвярджаюць, што гаворка ідзе пра адстрэл. Пры гэтым наўпроставых доказаў таго, што жывёліна менавіта
Забітая, а не усыпленая, так спецыяльным прэпаратам няма. Афіцыйных тлумачэнняў наконт гэтага відэа на момант публікацыі не з'явілася. Адныя каментатары называюць тое, што адбываецца жорсткасцю, іншыя упэўненыя, калі жывёліны агрэсіўныя, захады мусяць быць жорсткімі. Але нават яны прызнаюць, рабіць гэта трэба не публічна і не варварскімі метадамі. Так, ну змяняем не толькі тэмы, але і кантынент. Так, і пераносімся ў Мексіку. Беспарадкі там узрушылі свет, падпалы дамоў і крамаў. Перакрытыя трасы, стрэлы на вуліцах і ўзброеныя людзі ў гарадах. Так цяпер выглядаюць Гвадалахара і шэраг рэгіёнаў на поўначы краіны. Пасля ліквідацыі аднаго з самых шуканых наркабаронаў свету Эль Менчо. Хвалю гвалту справакавала аперацыя сілавікоў супраць лідара картэлю «Новае пакаленне» Халіско. Пасля яго гібелі ў розных штатах выбухнулі сутыкнення, улады ўзмацнілі прысутнасць войска. Пры гэтым для саміх мексіканцаў такія падзеі не выглядаюць чымсьці нечаканым. Што насамрэч адбываецца цяпер у Мексіцы, наша карэспандэнтка Кацярына Иерусалимская спыталася ў мясцовай жыхаркі Джаванны. Давайте паслухаем. Джованна, привет! Я очень рада, что ты нашла время на то, чтобы с нами пообщаться. Мы смотрим на эти ужасающие кадры из Мексики, и страшно их даже смотреть. Что ты чувствуешь, когда видишь происходящее в Гвадалахаре и других регионах Мексики? Тебе страшно? Я бы сказала, что, к сожалению, уже не страшно. И я это говорю, к сожалению, потому что сейчас это очень громко, потому что это все-таки, я так понимаю, что был голова картеля. Но, к сожалению, это не первый раз, что такое в Мексике происходит. И уже это как норма, знаете. То есть, да, это такое громкое событие, но мы уже привыкли к насилию и жестокости. Что ты можешь рассказать о фигуре Эль Менчо? Это, пожалуй, самый разыскиваемый наркобарон в мире. Вот в воскресенье его ликвидировали. Много информации о том, как он был жестоким человеком. Куча убитых, истерзанных тел сейчас до сих пор находят в Мексике. Но я нашла также информацию о том, что и для некоторых мексиканцев он был героем. По крайней мере, в регионе, в котором он жил, он помогал финансово, как-то обеспечивал. Насколько это сопоставимо с реальностью или все же для многих он такой опасный преступник? Для многих, конечно, очень опасный преступник. Но у нас в Мексике уже несколько лет есть такая штука, называется наркокультура, и это в основном среди молодых людей. Они стали героизировать таких людей, как он. Вот. Даже есть это прям, как субкультура, знаете, то есть есть музыка про них. То есть всякие песни разные, есть даже, как одеваются молодые, и то, что говорят, типа, кем ты хочешь стать в будущем. А многие говорят, могут такое говорить, что не хотят стать нарко. Здесь главное сказать, что в Мексике, по всей стране, конечно, у нас разница очень-очень большая, разница в классах, если это можно так сказать на русском. То есть есть большинство людей, да, простые люди, и есть люди, которые живут в пузырях, богатые, живут так в хороших районах, и у них отдельный мир полностью. То есть то, что я вам сейчас говорю, это с точки зрения
обычного простого человека. Откуда такая субкультура берется? Бытует мнение, что наркобизнес в Мексике, он держится как раз-таки на бедности, потому что наркобизнес – это такой лифт и по карьерной лестнице, и заработать, пусть таким рискованным, опасным способом, но заработать какие-то деньги. Действительно ли это так? Дети тоже уязвимая часть населения для организованной преступности. У нас очень часто дети, к сожалению, в таких группах есть, потому что они, повторяю, одни много времени, они одни много времени дома, бедные, еле могут что-то поесть, у них школа есть, ну и все, знаете. Все, больше ничего, никаких дополнительных уроков, там ничего. То есть какая жизнь это? Конечно, поэтому у нас организованная преступность такая сильная в Мексике. Много людей готовы идти на это. И я не могу их винить, потому что надо понять, как они на самом деле не живут, а просто выживают. Я слышала претензию Дональда Трампа не так давно, который заявлял, что президентка Мексики Клаудия Шейнбаум, она не управляет своим государством, что она такая фигура фиктивная, а на самом деле всей страной управляют картели. Насколько это правда? Ну, у нас такие слухи на самом деле, не знаю сколько уже, 30 лет, может быть и больше даже. То есть, что на самом деле, кто управляет страной, это картель. Они слишком, у них очень большая власть. Такие слухи в стране давно есть, многие верят в этом, есть кто не верит, как всегда. Я лично не знаю, честно, мне кажется, что у нас коррупция очень, очень большая, поэтому я не знаю, насколько президент может сам или сама это все убрать, да, и чтобы реально власть была у нее или у него. То есть не знаю, насколько это возможно. То есть чтобы один человек мог все это почистить, скажем так. Но я думаю, что, к сожалению, скорее всего, власть на самом деле у них есть. А что сегодня значит для мексиканца жить рядом с такой преступностью? Понятно, в Мехико более-менее спокойно, но если говорить про Гвадалахару, вглубь поехать страны, в более такие маленькие регионы, где больше наркокартелей, что значит день жизни мексиканца, который вынужден жить рядом с такой высокой преступностью? Как привыкается к этой реальности? Как вообще возможно существовать? И не страшно ли вообще выходить из дома? Я не жила в один из этих штатов северных, где я знаю, что постоянно есть такое, то, что сейчас происходит. Но у меня, конечно, есть знакомые, есть семья, которые жили это, и все мне говорят одно, что я вам все это время говорю, что со временем просто привыкаешь. Первый раз, второй раз очень страшно. Они чувствуют, что они в войне какой-то, да, очень страшно выйти из дома, очень все страшно. Но потом, к сожалению, это становится нормой. Кто-то из твоих знакомых, либо знакомые твоих друзей сталкивались с насилием со стороны картеля? Я не говорю о сегодняшних событиях, но, может быть, ранее, потому что я знаю, что и много людей исчезают, и избивают, и сексуализированное насилие тоже присутствует. Тут кто-то пострадал из твоего окружения?
Да, конечно, моя мама, например, она, правда, это уже много лет назад, я думаю, около 20 лет назад, может быть, похищали ее здесь, в Мехико. И именно из-за этого мы переехали в другой штат в тех временах. Я на стрелке попала один раз. Ну, на перестрелке, на самом деле, да, так называется. Когда стреляют там, и не понимаешь, откуда, кто, и просто тебе надо прятаться. Я один раз была. У меня знакомые, у которых отняли дом, но это у нас очень часто в деревнях происходит. В таких территориях, где природа очень богатая, мало домов, такие маленькие деревни, к сожалению, часто как раз это наркокартели приходят, хотят эту территорию, ну, наверное, чтобы там что-то выращивать, да, или что-то построить, и просто, ну, собирают дома у людей. У меня, на самом деле, нет ни одного знакомого, которого не украли на улице там с пистолетом или просто на общественном транспорте или что-то типа такое. Это хотя здесь норма в Мехико. Джоанна, ты веришь в то, что Мексика когда-то изменится, избавится от преступности, от картелей и поменяется подход власти к этому всему? Я очень хочу и очень надеюсь. Хотела бы сказать, что да, скоро. Но у меня большие сомнения, что это скоро будет. Так, ну але цікава, як у таких умовах буде чэмпіянат свету па футболе адбывацца ўжо неўзабаве, зрэшты, праз некалькі месяцаў. Вяртаемся ў Еўропу, адно з самых яе сэрцаў, у невялікім бельгійскім мястэчку Гейст оп Денберг. У вядомым далёка за межамі краіны джаз-клубе «Гніта» напярэдадні прайшла літаратурная сустрэча з вядомым беларускім журналістам-расследавальнікам Ігарам Карнеем. Карней правёў за кратамі больш за 2 гады, амаль 200 дзён з іх у камеры адзіночцы. У Бельгіі ён прадставіў сваю кнігу пра турэмную ізаляцыю ў сучаснай Беларусі. Падрабязнасці ў матэрыяле Алеся Сіліча. Літаратурны вечар у клубе «Гніта» сабраў, нягледзячы на позні час, поўную залу. Сустрэча была прысвечана ў тым ліку кнізе Ігара Карнея, якую ён назваў «Катаванне адзінотай. Як выбіваюць іншадумства», якую піша падчас сваёй бельгійскай літаратурнай рэзідэнцыі ў супрацы з Пэнам Фландрыі. У зале клубу падчас выступлення Ігара стаяла і пустое крэсла. Сімвалічны жэст на знак салідарнасці з нашай калегай Кацярынай Андрэевай, якая ўсё яшчэ застаецца за кратамі. Сітуацыя ў Беларусі, на жаль, ёсць вельмі выразным прыкладам таго, наколькі складана быць пісьменнікам у цяжкіх абставінах. Таму мы радыя, што Пэн Фландрыі можа дапамагчы такім людзям і прыняць іх на пісьменніцкую рэзідэнцыю. Мы ж, у сваю чаргу, можам даць ім пляцоўку, каб распавесці сваю гісторыю нашай публіцы. Больш за 2 гады зняволення Ігара – досвед, які кардынальна мяняе чалавека. Бельгійскія калегі-журналісты адзначаюць, у турме найцяжэй вытрымаць не столькі сцены, колькі працяглы разрыў са звычайным жыццём і людзьмі. Гэта выпрабаванне, кажуць яны, б'е найперш па псіхіцы. Што мне падаецца самым страшным з усяго і вельмі мяне шакавала, гэта тое, што ён надзвычай доўга заставаўся ў ізаляцыі. Я сама паводле адукацыі псіхолог, таму ведаю, што для людзей вельмі небяспечна так доўга быць у адзіноце, з гледзяшча псіхічнага здароўя. Зрэшты, біялагічныя адкрыцці гэтым не скончыліся. Падчас сустрэчы Ігар чытаў урыўкі са сваёй кнігі. Адзін з іх – ліст ягонай малодшай дачцэ Еве. У ім ён напісвае, як у камеры пачынае шчапляцца за любую прыкмету жыцця. Калі ён пісаў гэты ліст, паміж радкоў скакала муха, якую Ігар пазней назваў Нінай, і з якой нават пасябраваў. І з ёй размаўляў, яна там сядала мне на руку, на плячо. Ну, найперш, натуральна, там памкнення звычайнага чалавека, каб прыбіць, каб яна не дакучала. Але потым прыходзіш да высновы, што яна ў такой же самай сітуацыі, яна нявольніца, і яна таксама ў гэтай камеры. І ты ўжо не адзін, а цябе ўжо, вас ўжо двое. І прынамсі гэта таксама як бы расфарбоўвае тваю рэальнасць і дадае нейкі імпэт да існавання і да жыцця, што
Трэба жыць, трэба змагацца і трэба пабачыцца з тымі, хто чакае цябе на тым баку кратаў. А каб такая сустрэча адбылася, трэба, упэўнены Ігар, вытрымаць гэты час. І самае галоўнае, не страціць самога сябе. Трэба прайсці праз аднолькавыя дні і не дазволіць абставінам зламаць сябе. Пра гэты досвед, пра тое, як чалавек трымаецца за сваю унутраную апору ў замкнёнай прасторы, і піша Карней. Асабліва моцна сёння прагучалі радкі з кнігі Ігара пра амаль 200 дзён у камеры адзіночцы, ці як сам Ігар жартуе у сінгл-рум памерам 2,5 на 3 метры, без вакна, пад штучным святлом, якое не гасне ні ўдзень, ні ўначы. Ён апісвае, як чалавека трымаюць самотнага, без сувязі з вонкавым светам у поўнай ізаляцыі. І зала слухала гэта сёння ў поўнай цішыні. Відаць таму, што многім бельгійцам цяжка ўявіць, што такое адбываецца сёння ў Еўропе. Сёння ў Еўропе, а не на нейкім далёкім кантыненце. Алексей Белсад, Бельгія. Так, сёння ў Еўропе ўжо які год запар гэта адбываецца. Мы ж уже падводзім нашыя вынікі апытання. Нагадаю гаспадарству, што сёння ГУБАП адсправаздачыўся не затрыманымі за лайкі і каментары ці не тых, хто друкуе кнігі па-беларуску, а справаздачыўся за затрыманне дзесяткаў махляроў у скам-цэнтрах у Менску, якія працавалі пад самым носам міліцыі. Ну і мы пытаемся ў вас, шаноўнае гаспадарства, пыталіся, ці вы сутыкаліся з тэлефоннымі махлярамі, і што атрымліваецца? Толькі кожны трэці наш глядач не сутыкаўся з гэтым наагул. Ну і 55% сутыкаліся, але без стратаў, своечасова, відаць, паслалі за караблём, правильно, і 13%, амаль кожны 10, амаль кожны 9 з нашай аўдыторыі так сутыкаўся і пацярпеў ад гэтага. Дапускаю, што гэта і ёсць вось такія прыблізныя вынікі, што кожны 10, каму тэлефануюць махляры, становіцца ахвярай. Што ж, будьце пільнымі, а мы на гэтым завяршаем. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Так, будьце пільнымі вы і пільнуйце сваіх бацькоў таксама. І дзяцей ужо. Все цяпер у групе рызыкі. Так, і Алесь Залеўскі таксама быў разам з вамі. Дзякуй вялікі вам за лайкі і падтрымку. Да сустрэчы ў наступных эфірах.